дорогие тромбонисты, я вас представлю. Я ще раз хотів ласка викликати соло на медицинових стругах, и три тромбоны. Андрей Михайлович, Артур Кравец и Павел Шпаковский. За органом Юрий Габусь. И участник нашей варки Державный камерный хор Республики Беларусь под керівництвом заслуженной артистки Беларуси Натальи Михайловой. Хорал, який прогучав, это символ прадвесця и прадвесня того, что будет у 16 стагоддзі. Менавіта Чэхія была тым ядром, той крыніцай свежай воды, свежага паветра, светлага духу, які праз стагоддзя запаланіў усё. Трэба сказаць, што ў 15 стагоддзі ён вітаў крышку Італіі, крышку Брытаніі, крышку там-сям і нават далетаў до Беларусі. Гэта такі цікавы і унікальны для нас факт, што паплечнік Яна Гуса, хорал, якога мы зараз пачулі, прыязджаў у 1413 годзе у Беларусь, у гэтачасным грамадстве, і як мінімум сустракаўся тут з Вітаўтам Вялікім, нашим вялікім князем, і наведваў три гарады: Вільню, Полацак і Віцебск. І гэта факты задакументаваны. І з гэтага часу аж 600 гадоў, не 500, а 600, пачынаецца наша шчыльная узаемнасць з Чэхіяй і у духовным сэнсе і у гістарычным сэнсе таксама. Ну, а з пункту гледжання агульнаеўрапейскага кантэксту і суседнага, то менавіта Чэхія, менавіта Ян Гус, Карамель Пражскі і іншыя іх паплечнікі сталі тым імпульсам для будучага вялікага руху, вялікай плыні рэфармацыі у царкве і у рэфармацыі ў цэлым. Мартин Лютер, который приходит на эту сцену, на сцену гістарычную і духовную праз 100 гадоў, безумоўна, вельмі цаніў Яна Гуса і гусіцкі рух. І яму было ўжо ад чаго адштурхоўвацца. Мартин Лютер – гэта постаць, якая, напэўна, не мае патрэбы ў рекомендациях, у популяризации, у нейкім прадстаўленні. Кожны пісьменны чалавек ведае, хто такі Мартин Лютер. Гэта толькі зараз інтэрнэт нам замест Мартина Лютера часам падсоўвае вельмі паважанага, конечно, чалавека, але з нейкім дадаткам «Кинг». Вось. Конечно, гэта абсолютно некая метаморфоза недарэчная, потому что Мартин Лютер, найперш Мартин Лютер, вялікі нямецкі рэфарматар, галоўны перакладчык нямецкай Бібліі, па сутнасці заснавальнік універсальнага канона нямецкай мовы. Зрэшты, я боюся тут говорить про тое, што можа і будзе казаць сударыня Ірына. Таму пераходжу толькі на музычную ноту. Мартин Лютер вельмі любіў музыку, і адрозненне ад іншых рэфарматараў царквы 16 стагоддзя, які по-рознаму ставяць паўправдзі да музыкі. Ну, напрыклад, Ульрих Цвінгель, вялікі швейцарскі багаслоў, увогуле выкінуў орган з царквы, і ён сканцэнтраваўся на слове, што толькі слова, і кропка. Альфа-мега гэта слово музыка замінае. Но, может быть, это было не так, что сапраўды спявалі хрыляны, блыталі, отцу там ходзі, як кажуць нашы браты палякі, пра што гаворка, нічога не зразумела, і ён проста выдаліў орган,
для ясности. Вот. У Жана Кальвина была больше такая нейтральная позиция, не радикальная ни вправо, ни влево. Вот. Органы были допустимы, музыка звучала, але так аскетычна. А Мартин Лютер был за меломанную музыку. И он вельми был сам талентливый человек и подвел это абсолютно богословскую базу, библейскую базу. Ну, например, он ссылается на царя Давида. Я думаю, все цудовно ведают, что все 150, которые говорят, 151 псалм, это прославление Бога, ну, не только Давида, вы разумеете, але это прославление с инструментами. В 150 псалме Давид каже, спевайте Богу, хвалите Бога на псалтыры, на густях, на жалейках, славьте Его, органами, славьте Его, на скоками, то есть танцами, славьте Его. То есть, что бы ни робили на славу Божию, это все добро. Вот, кажется, царь Давид, заимел так само Мартин Лютер, Лутерая. И тому и Лютер страждает в своих тезисах, некоторых, я могу не 95 тезисов, а в своих разважаниях, что музыка это выдатный постский дар, який стоїть ближче за все до теології. Ось ствердження Мартина Лютера. І ён сапраўды жыве з гэтай думкай і увасабляе яе ў жыццё. Больш таго, ён высунуў яшчэ адзін цікавы тэзіс. Не аддамо ніводнай добрай мелодыі д'яблу. І тым папулярныя песні, прыгожыя песні, якія не былі яшчэ у царкве, раптам ён прапануе ўзяць, накласці на іх біблейскі тэкст, часам просто падкладаем псальмы і спяваць у царкве хорам. Па-перше, у чым плюс? Яны ўжо давно вядомы народу, і народ і так спявае, мелодыю падходзіць, а слово можна раздаць, раздрукаваўшы. Вось і все, цудоўна гаварыць, бо раней уявіце себе складаную григоріяну, з гэтым мудрагелістым напевам, які дайшоў там, мае яшчэ ўплывы ўсходняй царквы, то есть ясно, что нормальный человек звычайно это не проспевает. А вот такую простую музыку ясную, да еще с добрым нашим, там немецким, а у нас белорусским, польским, ну неким зразумелым текстом, чему нет. И вот начинают спевать лютеранские хоралы у 16 столетии во всей Немеччине, а у нас белорусско-польские, а у Чехии протягивают чешские, и так почалася широкая информация. А не символом этой информации был, конечно, знакомитый гимн «Святыня наша вечный Бог», який зараз в вашій увазі.